Вітаю, Францішак. Всіх вітаю. Да, з вами Вольнодумство. І можеш мені відповісти, Францішак, на питання, чому я сьогодні такий веселий? Спробуй здогадатися. Ой, не ведаю, може, ти Олімпіаду глядиш? Олімпіада, до речі, ми про Олімпіаду не вельми та шмат розмовляли, але, як по мені, там нічого такого цікавого не було. Ой, там цікаво. Ну, я что? тільки меми. Ты про боксерок чув? У Ну, Польши так, это прям так. огромная тема, там это... Ну, потому что там польская боксерка одна з этих фавориток, так? І, короче, ось, коли раней там это правые консерваторы увесь час там смяяліся з левых, з прагрэсівістаў, тому что там это там ультралевыя, усякія там воўк, казалі, што наука не можа там сказаць, кім ёсць жанчына. Так? Что это вялікае пытанне, кім ёсць жанчына. Дык вось, гэта Олімпіада показала, што кансервы не могуць сказаць, кім ёсць жанчына. Так ніхто не можа сказаць, адбываецца, да? Потому что там спортсменкой там не все так однозначно. Я так и не зразумел. Не, ну, фактично, там еще есть эта спортсменка, якой там, знаешь, там нібыта эта частка хромосомаў там XY, ці штосьці там такое. Але якая нарадзілася там, і ад нараджэння ей прысвоілі пол жаночы, якая мае усе адпаведныя органы жаночыя. І тады атрымліваецца, калі кансерватары кажуць, што яна не жанчына, то ў той жа час яны пагаджаюцца з тым, што, ну, калі яны кажуць, што яна мужчына, то кансерватары пагаджаюцца з тым, што мужчына можа нарадзіць дзіця. Таму што яна можа нарадзіць дзіця. Так, і... Ну, карацей, это просто вельмі дзіўна глядзець. Это вельмі дзіўна назіраць за тым, як у іх там палыхаюць задніцы, прычым некаторыя з тых, хто наязджае, яны яшчэ і блізкія да некаторых феміністычных плыняў. Ось. Цікава, што сярод выступоўцаў мужчын не імкнуцца знайсці там якіх-небудзь жанападобных і іх выставіць, што яны не ў сваёй катэгорыі. Ну, відаць, это кансервам надта на руку не сыграе, бо тады яны павінны былі сказаць, што вось там жанчыны перамагаюць мужчын у мужчынскім там спаборніцтве. Не, ну ёсць жа спорты, дзе жанчыны больш паспяховыя, чым мужчыны. Не, ну, конечно. І тут я бы увогуле, все гэтыя правілы алімпійскіх гульняў, яны даволі такія дзіўныя, таму што, ну, вот зараз такое пытанне, хто вырашае, хто тут мужчына, хто дзяўчына. З іншага боку, шмат краін яны выкарыстоўваюць допінг, які там, напрыклад, яшчэ камісіі не могуць знайсці, і такая барацьба фармы. Ну, раней яна больш актыўна шла, зараз можа менш, тому што Расія там выступае не пад сваім сцягам. Так вось, чаму б не зрабіць проста гульні алімпійскія цікавымі, дазволіць всю фарму, што хочаш, там, чтоб людзі там выступалі реально як жывёлы такія баявыя, было б, ну, клёва. Это показывало розвиток нашей цивилизации. Ну, насамрэч, я чуў аб тым, што некаторыя людзі... Мне здаецца, Ілон Маск штосьці такое казаў, магу памыляцца. Магчыма, не ён. Але вось хтосьці з такіх даволі багатых, даволі вядомых, даволі дзіўных па поглядах людзей штосьці такое выказваў наконт таго, каб стварыць там такую... Ну, па сутнасці, ты можаш стваряць такую арганізацыю, як сабе захочаш, толькі пытанне, ці хтосьці будзе это глядзець. І, наколькі я разумею, асноўным прынцыпам, якім павінны кіравацца алімпійскі камітэт, это зрабіць гэтыя гульні цікавымі. А калі ты дазволіш карыстацца ўсім там магчымым допінгам, то не факт, што людзям больш будзе хацецца это глядзець. Таму што людзі могуць падумаць, што вось там яны там... Ну, карацей, адна з прычын, чаму людзі глядзяць спорт, это таму, што людзі глядзяць, якія там крутыя людзі выступаюць, як яны там хутка бегаюць, яны трохі хочуць сябе як бы асацыяваць з чымсьці такім там, ці што-небудзь такое. Это як прыклады, як можна крута зрабіць, так? А напічкаць сябе да халеры усякай шкоднай для твайго здароўя хіміі, это не зусім тое, што людзі хацелі б з сабой зрабіць. Тому цалкам верагодна, што это і не будзе б цікава. Ну, чуеш, з іншага боку,
Тыя спартсмены, якія выступаюць зараз на гульнях, яны ад прыроды яны крутыя, тобто не кожны можа стаць алімпійскім чэмпіёнам, нягледзячы на тое, што ты будзеш там трэнавацца ўсё сваё жыцця. Мы з табой там вялікімі бегунамі не станем. А вось чувакі з Ямайкі, яны даволі часта забіраюць золата на гульнях. Таму тут это так, але тым не менш можна сказаць, што тыя людзі, якія выступаюць там, вядомыя спартсмены, у пэўным сэнсе з'яўляюцца натхненнем, прыкладам для людзей, которые іх глядзяць. Вось. Конечно, час часу это вельмі дзіўна, асабліва калі паглядзець на пузатых мужикоў, якія глядзяць футбол, так, але тым не менш, даволі часта гэта менавіта так, асабліва у алімпійскіх гульнях, і гэты элемент, магчыма, знікне, калі дазволіць увесь допінг. З іншага боку, магчыма, што сапраўды людзям будзе больш цікава это глядзець. Мы это не ведаем, это ведаеш, зрабіць такую змену, это зрабіць даволі вялікае рызыкоўнае прадпрымальніцкае рашэнне. Зарызыкаваць вялікай колькасцю грошай. Так, магчыма, тебе просто, у сучасным свеце за такое рашэнне тебе могуць закэнцеліць. Таму што ты кажаш людзям травіць сябе дзеля відовішча. Так, яны і ламаюць сваё здароўе. Насправді спартсмены пасля кар'еры, яны там не самыя здаровыя людзі, часта так бывае. Часта так бывае, канешне, але тым не менш это не робіцца так непрыхавана, скажем так. Ладно, я думаю, што тут не нам вырашаць, таму што не ведаю, як ты, а я не такой вялікі фанат спорту, каб там яшчэ некую такую думку выкладваць наконт алімпійскіх гульняў, каму гэта падобаецца. А ці глядзеў ты адкрыццё алімпійскіх гульняў? Я глядзеў, там нарэзка была, прикольная, да. Хаця знову ж там шмат у каго згарэлі дупы, але я не зразумеў асабліва чаму. Там нібыта... Я не глядзеў проста, таму ты мне распавядзі, ці сапраўды там было падобна на эту апошнюю вячэру да Вінчі. Таму што я глядзеў толькі асобныя фоткі, так, скріншоты адтуль. І у мяне такая асацыяцыя, не выклікалася. Калі б гэта хайпу не было, што вось яны там рабілі штосьці падобнае на эту апошнюю вячэру, то з-за чаго ў асноўным пачаўся гэты хайп, то я б нават і не падумаў, што это нейкі намёк на тую карціну. А там уже знайшлі, што гэта якраз такі парода не на вячэру, а на некую іншую карціну, якая якраз і паказвала там всех гэтых алімпійскіх багоў, там дряд і ўсяго іншага. Таму, гэта так, але ці было яно хаця б падобна? Ці разумееш ты, чаму людзі пачалі так гэта... Просто каму-то ушчаміцца трэба было, таму, што б там не паказалі, все адно гэта была там посмешка над хрысціянствам. Да не, там у цэлому, там як воно все шло, там відос такі вялікі, і там такія пераходы паміж рознымі сцэнамі з гісторыі, там, чагосьці такога Францыі. І там вельмі шмат чаго, там і пра рэвалюцыю французскую, і пра там і рок-музыканты з агнём, там сатанісцкія. Да, я ведаю, там выступіў гурт Гаджыра, это адзін з маіх любімых гуртоў увогуле. Я вельмі люблю іх музыку, я не глядзеў выступ на этом на Алімпіядзе, на адкрыцці. Увогуле, калі было это адкрыццё Алімпіяды, то я ж тады, якраз тады было гэта праграма лідарства беларускіх студэнтаў за свабоду, я ў той дзень выступаў. І я не ведаю, які там час канкрэтна было это адкрыццё, але альбо я быў там, альбо я ехаў дадому на цягніку. Таму я не паглядзеў. Але я прям вельмі пашкадаваў, бо для мяне, як для фана такой музыкі, это вельмі вялікая падзея, таму што калі ты слухаеш цяжкую музыку, то ты на працягу ўсяго свайго жыцця чуеш папсу вакол сябе. Куды ты не пойдзеш, ты чуеш музыку, якая табе вельмі не падабаецца. І ты проста мірышся з гэтым, ты сміряешся з тым, окей, ладно. І калі раптам вось усе людзі, якія слухаюць гэтую музыку, ім ні з таго ні сяго ў іхнае жыццё врываецца, можна сказаць, твая культура, то это вялікая падзея. Да, а там прикольно, што там для ўсіх было там, што б ты не любіў, усё б ты мог на гэтым адкрыцці знайсці. Яно было яскравае, прыгожае, не ведаю, мяне як хрысціяніна нічога не ушчаміла там. Асабліва улічваючы, што гэта Францыя, якая такая заўсёды яркая, калі можна так сказаць. Таму не ведаю. Меня это увогуле тэма, я не разумею, навошта там людзі падымалі гэты срачы, там як Ілон Маск пісаў, як заўсёды, як ён часта чуш піша, паказваючы сябе там, што ён кансерватар, хрысціянін, хаця, яго супер нетрадыцыйная сям'я, яго сколькі там 3 жонкі было, у яго дзяцей завуць там неяк супер дзіўна, я нават не магу прачытаць, што тут напісана, там яго
адмовіўся ад дачкі сваёй, якая там штосьці то ли гендерны пераход зрабіла, то ли штосьці там. Ну і тобто такое. Ну, Ілон Маск увогуле з часам становіцца ўсё менш адэкватным. Мне здаецца, ён не быў такім долбанутым нават 5 год таму. Та ён не влезаў так актыўна ў палітыку, мне здаецца. Ён займаўся тым, што ў яго атрымлівалася клёва, ён рабіў бізнес, ён рабіў тэхналагічныя рашэнні. А зараз штосьці, ну это мне выглядае, што гэта не яго тэма проста. Хаця, можа, мы памыляемся. Так, але насправді рады я быў па іншай прычынам, таму што зброеныя сілы Украіны зайшлі на тэрыторыю Расіі даволі масавую атаку зрабілі. Так, і мы даволі рэдка размаўляем пра вайну, што там на фронте адбываецца на нашых выпусках. Мне здаецца, мы пастаянна пра гэта размаўляем. Мы размаўляем там больш, якая зброя прыедзе, там, ці прыедзе, там, палітыку вакол гэтага ўсяго. А вось менавіта там пра фронт, што адбываецца, мы не размаўляем, хаця маглі б. Але мы гэта не робім чаму? Таму што ўсе гэтыя аналітыкі прафесіянальныя, якія там сядзяць, яны нічога не ведаюць. Яны тыкаюць пальцам у неба, і раз там са 100 яны пападаюць, і все, яны ўжо прафесійныя аналітыкі. Вось і зараз ніхто з таких военаналітыкаў не змог прадказаць, што украінцы зараз так атакуюць. А украінцы гэта зрабілі максімальна ціха. Уже 4 дні ідзе гэты там наступ, баі ў Курскай обласці, і яны амаль ніякіх фотак, ніякіх зліваў, нічога. Всю інфармацыю мы дазнаемся з Z-военкораў, тобто з расійскіх. Вось. І былі размовы даволі доўга, сярод маіх знаёмых у тым ліку, што фронт будзе стаяць, ён будзе статычны, гэта будзе мясарубка, дзе там расейцы паціху прасоўваюцца, хаця і вытрачаюць шмат людзей, але фронт будзе плюс-мінус стаяць. І вот мы бачым, што гэта абсалютна неправда. Што ў Украіны ёсць яшчэ сілы, ёсць гэта стратэгічная думка, каб атакаваць у слабыя месцы Расіі. І гэта клёва, таму што гэта натхняе вельмі моцна як насельніцтва Украіны, так і збройныя сілы, сілы абароны Украіны. Таму вось я радуюсь, гляжу гэты мемы, якія тоннамі зараз ляцяць. Спадзяюся, што ў Украіны в гэтым плане ўсё выйдзе, таму што мы, што добра, мы нават не ведаем планаў, навошта яны гэта зараз робяць. Мы там прыкідваем, чаму, але дакладна не ведаем. Это клёва, таму што і расейцы не ведаюць. Таму будзем проста... Но і хутчэй за ўсё это і па іх маралі не дрэнна так б'е. Да. Асабліва, калі ты кажаш, што большая частка інфы ідзе менавіта з Z-военкораў, так, то это значыць, што рускія про это даведаюцца, можна сказаць, хутчэй, чым украінцы. Тут... Праблема в тому, што я ўжо пісаў у Твітары, што расейцы, яны так звыклі ўжо падманваць свой народ, што калі пайшоў наступ украінскі, яны першы дзень казалі, што мы ўсё адбілі, там ніхто не пройдзе далей, там знішчаны 500 танкаў, 100 F-16. І людзі былі спакойны, яны верылі тэлевізару, а потым аказались проста на лініі фронту. І таму там сярод месцаў насельніцтва могуць быць проста вялікія втраты, таму што калі ўжо ты на лініі фронта на нуле знаходзішся, то вялікі шанс, што штосьці прылеціць. Таму вось гэта і тое, што яны не цікавяцца палітыкай, гэта насправді гуляе супраць іх. Таму людзі, цікавьцесь палітыкай, інакш яна зацікавіцца вамі. Так, это так. А так больш пакуль што складана сказаць, што там адбываецца і што будзе адбывацца. Таму, я думаю, можам перайсці да наступных навінаў. Штосьці там у цябе па Ўкраіне яшчэ? Па Ўкраіне, да, было яшчэ, што F-16 прылецелі, і здавалася, што гэта мусіла быць такая вялікая навіна, што першы F-16, але насправді ніякага. Все ўжо перагарэлі, здаецца, таму што ўжо чакалі іх там 2,5 гады. І, дарэчы, што наступ пачаўся адразу, як першы F-16 прыляцелі, што цікава. Але зноў, што украінцы нічога пра іх амаль не паказалі. Паказалі там фоткі Зеленскі з F-16, але там нават эксперты кажуць, што не факт, што гэта реальна там F-16. Карацей, там все знову запуталі і знову ж вкінулі там дэзінфармацыі. І вось таму цяжка пра гэта штосьці сказаць. Гэта здорава, таму што Украіна патроху пераходзіць на все гэтыя стандарты даты. Я спадзяюся, што і беларусы рана ці позна будуць там у нас замест Т-72 будуць там
леапарды ездзіць, і мы таксама Ну, але не ў еўрапейскую. не ў лукашэнкаўскай арміі, спадзяюся. Ну тут ясна, што яму ніхто ніякіх тэхналогій захадных не перадасць. Ну і дарэчы, тут ты напомніў про Лукашэнку. Ён вось сёння заяўленне зрабіў, што ён знову павяртае войска пад мяжу з Украінай. І тут, хутчэй за ўсё, як я думаю, ён просто хоча, каб частка украінскіх войскаў знову павярнулася на беларуска-украінскую мяжу. Але заўсёды ёсць шанс, што Пуцін націсне на яго, і беларускае войска можа там вступіць вайну, каб просто даць час расійскім войскам перагрупавацца ў Курску. І вось гэта фігова для беларусаў, і спадзяюся, што ў кожнага, хто нас глядзіць, ёсць план на такі выпадак, план, куды цякаць, куды ісці, што рабіць. Ну, і тут, дарэчы, калі казаць ужо пра беларусаў, пра магчымы ўдзел у вайне беларусаў, узгадваецца яшчэ эта навіна пра перадачу закладнікаў, так, пра абмен закладнікамі, у якім там не было ніводнага беларуса, але там расіян, которых выпусцілі, там адзін, не памятаю прозвішча, але апазіцыйны дзеяч расійскі, якого вызвалілі. Там Карамурза быў, Яшин і яшчэ хтось. Неважна хто, але важна, што ён сказаў. Вось, таму што, на мой погляд, это даволі распаўсюджаная думка сярод расіян. Кажу, што трэба, сярод расійскай апазіцыі, што, канешне, вайна это дрэнна, што трэба рабіць усё, каб людзі перасталі яе падтрымліваць, тыя, хто падтрымліваюць, так? Але пры гэтым я не гатовы там сказаць, што я падтрымліваю збройныя сілы ўкраіны, ці хачу, каб Украіна перамагла, якая б там твая радзіма не была, ты не можаш жадаць ёй там паразы, там, ці што-небудзь такое. Ну і вось такіх людзей выпусцілі замест беларусаў. Так? Вось я ўпэўнены, што калі раптам беларускае войска ўступіць у вайну на баку Расіі і нападзе на Украіну, сярод беларускай апазіцыі не знойдзецца людзей, якія скажуць: не, канешне, нападзенне это дрэнна, але мы не будзем жадаць паразы беларускаму войску. Мы ўсе будзем жадаць паразу беларускаму войску, калі яна нападзе на Украіну, усе як адзін. І самыя ярыя беларускія нацыяналісты, і тыя, хто і слова па-беларуску сказаць не можа. Усе будзем жадаць з беларускай апазіцыі паразы беларускага войска ў такой сітуацыі. І тое, што для рускіх апазіцыянераў это увогуле стаіць такое пытанне, якія яны тады апазіцыянеры? Да, чым яны гавораць? Чым вы опазіт Пуціна, па суці? Это як калі б які-небудзь антынацыст нямецкі ў часоў другой сусветнай вайны казаў: не, я не хачу, каб Гітлер прайграў у этой вайне. Я, конечно, там супраць того, што ён робіць, але я не хачу, каб там хтосьці там узяў Берлін. Халакост гэта дрэнна, але паразкі не хачу для Нямецчыны. Но тут, дарэчы, што я цікава пабачыў, што калі пачаўся наступ на Курск, заніклі гэтыя галасы ў твітары расійскіх апазіцыянераў, якія пісалі, што ўсё, трэба там спыніць вайну, дзе яна ідзе, там хай тэрыторыі пераходзяць Расіі, там, а ўсё, яны не пішуць больш такога. Цікава, чаму. А можа быць, таму і адбыўся наступ? Таму што так шмат гавораць пра тое, каб спыніць вайну, дзе яна ідзе, дык можа спыняйце з Курскам украінскім, так? З электрастанцыі, спадзяюся, яшчэ атамнай. І, дарэчы, так, там быў цікавы мем, што Зеленскі абяцаў дадаць у энергасетку да зімы 1 гігават электраэнергіі, і потым ЗСУ пашлі на курс, дзе Курская атамная электрастанцыя. Ён так выковвае гэтую абяцанку. Так, насамрэч, вот я не ведаю пра каго ты дакладна з тых расійскіх апазіцыянераў, якіх звольнілі, кажаш, то што там іх некалькі было, но, здаецца, Яшин, ён таксама там на прэс-канферэнцыі сказаў, што то, што ты сказаў, а потым ужо не ведаю, то ли мы піздоў там ставілі захадныя партнёры ці што, ён ужо сказаў, што ўсё, я за Украіну, трэба, каб яна перамагла. І вось у гэтых твітарскіх апазіцыянераў расійскіх сламаўся шаблон, такі спачатку ура, давай, а потым такі, што ён такое кажа. Нельга жадаць Расіі паразкі. Можна, трэба жадаць Расіі паразкі. Это нават для саміх расейцаў гэта блага. Это добра, чтобы Путин там сышоў, і у іх быў шанс хоць маленькі пачаць там сваю какую-то Расію будаваць новую. Но для іх гэты імперскі амбіцыі, здаецца, трохі больш важна, чым свабода. Так, тут просто
ведаеш, это як калі Навальны быў жывы, так, то глядзеў ты ці не глядзеў, у яго былі дэбаты са Стрэлковым калісьці, з Гіркіным. Ну і што там цікава было, што ягоная пазіцыя наконт там вайны з Украінай, вайны з Беларусі, там увогуле не было аргумента наконт таго, што не трэба нападаць на суседнія краіны, што это з'яўляецца чымсьці дрэнным і Расіі трэба ўмерыць там імперскія амбіцыі. Нічога такога і блізка. Ягоны аргумент быў, у Расіі ёсць больш насущныя праблемы. У Расіі ёсць больш там нашмат агромны там узровень карупцыі, нізкі ўзровень жыцця і гэтак далей. Давайте мы спачатку з гэтым разбярэмся, а потым будзем думаць нападаць, не нападаць. Нешта вось у гэтым духу. Ну, таму што ён і гуляў на аўдыторыю, ён яе добра разумеў, што ў Расіі вельмі шмат людзей, якія вельмі хочуць, каб іх стала трохі больш тэрыторый. Хаця, знову ж, мы ў апошнім выпуску казалі, ці ў том, якому не запісалі, што вас же расейцаў, рускіх, становіцца ўсё менш і менш. Ну, вы выміраеце як нацыя, ну, як і беларусы, украінцы, но вас замяшчае там народы Каўказу, і праз 100 гадоў, ну, ўжо не будзе вашай Расіі, хутчэй за ўсё. Таму нафіга вам гэтыя войны, паскорваць гэтыя працэсы, незразумела. Ну так, ну, вялікае пытанне, нафіга і Пуціну эта вайна? Не, ну Пуцін, я думаю, што ён хоча сабе проста запісаць у падручнікі гісторыі. Ну, гэта так, это што і мы раней об этом говорили, але недавно я так подумаў, што можа быць і не. Што, ну, таксама не нейкая там вельмі замудроная ідэя, якая таксама часта гучала, але я калі аналізаваў Расію апошнія гады перад вайной, якія былі настроі ў расейцаў, што адбывалася. Так, то бок быў Навальны, была там лібертарыянская партыя нават трохі там набірала нейкую папулярнасць, адназначна апазіцыйны Дудь, так, і ўсё такое. Па сутнасці трохі крэсла пад Пуцінам быў намёк на тое, што можа пачаць хістацца. А вайна нереальна іх усіх аб'яднала. Калі нават апазіцыя да Пуціна кажа аб тым, што не можа жадаць Расіі паражкі, так, не можа жадаць паразы для Расіі, ну, магчыма, што Пуцін так аналізаваў сваё становішча як кіраўніка дзяржавы на той момант, што это быў такі радыкальны крок, каб захаваць сваё месца. Так да, і калі вспомніць Крым, калі яны забралі, таксама і апазіцыя радавалася, усе хто заўгодна, і у Пуціна рэйтынгі падняліся. І тут верагодна, што ён напаў на Украіну, каб знову ж падняць свае рэйтынгі, там, сколькі ён там уже сядзіць, там 20 гадоў ці больш. І, ну вот, не выйшло ў гэты раз. Хаця, насправді, все адно апазіцыя стала менш па Расіі. Ён дасягнуў свае мэты. Яго, як кіраўніка дзяржавы, ніхто не падважвае зараз. Ну, да, у яго няма ніякай нармальнай апазіцыі, і тыя, хто нават крытыкаваў яго, некаторыя ягоныя крытыкі падтрымліваюць вайну. Ось. І што вот з імі рабіць? Проста калісьці, некалькі выпускаў таму ты казаў, што з расейцамі трэба размаўляць, пускаць іх там моўну Европу. З імі трэба размаўляць якраз з-за таго, каб гэтага не было. Таму што, як мы бачым, праблема ў расійскіх галавах. Ну, і тут варыянты. Альбо мы ўсім рускім адчакаем головы, альбо мы з імі размаўляем. Так? Ну, і адназначна, конечно, тыя людзі, которые ідуць вайной і ідуць забіваць невінных людзей самі, іхная смерць была падпраўдана, але у доўгатэрміновай перспектыве Расія ўсё роўна будзе хаця б у нейкім выглядзе гульцом на тэрыторыях каля Беларусі. І нам важна тое, якая будзе Расія пасля этой вайны. Ну, чым слабейшая, тым лепшая, это адназначна. Але наўрад ці яна аслабіцца настолькі, каб не быць сур'ёзным гульцом на гэтых тэрыторыях. Калі мы вступілі б в НАТО, то я думаю, што ўжо пофіг было б, якая там Расія моцная, не моцная. Уступленне в НАТО — это таксама не такі хуткі працэс. Так. І тут ёсць свае рызыкі. Тут ёсць яшчэ і прарасійскія беларусы, якіх таксама даволі шмат. Вось, і якія нікуды не дзенуцца.
Вось нам трэба і з імі працаваць, каб яны не былі прарасейскімі, і з расіянамі працаваць, каб яны больш па-людскі сябе паводзілі, скажем так. Вось, таму што просто браць і дэманізаваць іх — это добра, калі ты адпраўляеш людзей на вайну, але у гэтым няма нічога добрага, калі табе ў выніку трэба будзе наладжваць нейкі мір у рэгіёне. Ну, я хутчэй думаю, што было б класна, калі б з Расіі было штосьці падобнае да Нямецчыны пасля другой сусветнай, калі ім сламалі хребет просто, і потым ужо лепілі, што трэба. Ну, аб'ектыўна, акупацыя ўсё ж такі зрабіла тых немцаў людзьмі, і яны сталі перадавой нацыяй у еўразвязе. Таму... Ну, у немцаў таксама як бы ідэя такога, імперская ідэя Расіі вельмі старая і не надта мадыфікавалася, як мне падаецца, прынамсі. Можа быць, нас слухае які-небудзь гісторык, які скажа, што это неправда. Калі ласка, напішы об этом у каментарах, нам будзе цікава паслухаць, пачытаць. Але маё разуменне, што расійская імперская ідэя прям вельмі старая і надта не мадыфікавалася. У той час, як ідэя это расавага вяршынства ў Германіі, ну, ідэя антысемізму, можа быць, і была даволі старая, але ідэя ось менавіта тая, за якой прыйшоў Гітлер, не была чымсьці настолькі ў культуры Германіі, наколькі гэта зараз у культуры Расіі. І культуру Германіі змяняць не прыйшлося. Так? Прыйшлося змяніць стаўленне да некаторых гістарычных падзей. Але культура Германіі засталася культурай Германіі. Я не вельмі згоден з гэтым, таму што я думаю, што у Германіі быў базіс імперскі гэты, таму што яна вела войны імперскія даволі доўга. А проста на гэты імперскі базіс уже ідэі нацызму яны суперкласна лягаюць. І я думаю, што Расія плюс-мінус тут тое ж самае. Ну, я не думаю, што можна перавучыць вот гэтыя мільёны людзей, пачаць з імі размаўляць, і яны стануць там нармальнымі. Мільёны людзей ты не перавучыш, ты перавучыш разумных з гэтых людзей. Я думаю, што разумны ўжо ўсё зразумелі. Ну, вось апынаецца, што не. Вось апынаецца, што не. Што нават разумныя могуць сказаць, што нельга жадаць паражкі сваёй краіне. Не ведаю, можа штосьці зменіць тое, што вайна ідзе ўжо на тэрыторыях РФ. Не ведаю, мне все адно, што там будзе насправдзе, насколькі ім там будзе вольна жыць і ўсё іншае. Мне галоўнае, што яны проста адвалілі ад Еўропы і больш нас не чапалі. Не, дык это, канешне, просто маім уяўленні, каб яны адвалілі і больш не чапалі, у іх трэба, каб не было жадання зноў прываліць і зноў чапаць. Таму што тое, што ў іх нейкі час у іх не будзе там магчымасці это рабіць з-за таго, што яны будуць слабыя. Ну вось так жа людзі думалі, калі Савок распаўся. Так, што вось ужо канец гісторыі, што вось там ужо нічога з гэтага не будзе. І вось гэты расійскі монстр паўстаў чарговы раз. І нам трэба, каб пасля гэтай парашкі ён ужо не паўстаў. Наши зеленые правые трэба пераходить просто на зеленые технологии, переходить на электростанции без газу, без нафты, и все, один вариант. Потому что, мне кажется, пока у России есть ресурсы, она не будет демократой. Пока она не будет демократой, она не будет мирно жить. Не, ну, у Штатаў таксама ёсць ресурсы. Штаты спачатку сталі дэмакратыяй, а потым знайшлі ресурсы. Ну, окей, можа быць. Ну, невідавочная сувязь, насамрэч, але магчыма. Ну, тут сувязь даволі відавочная, тому што калі у тебя есть твёрдая такая рука, і у яе есть ресурсы, каб прыгнечваць людзей, то яе вельмі цяжка знесці. І все гэтыя эліты, яны борюцца за это просто за нафтавую трубу, якая, калі яны яе заваююць, то яны становяцца супермоцнымі, і іх трэба просто знішчаць там дзесяткі гадоў, як Саўком было, напрыклад. Сколькі... Ну, у Нарвегіі шмат ресурсаў таксама. Ну, і таксама, ну, Норвегія была вольнай, калі яшчэ ў Еўропе тут на палову рабы бегалі людзі. Не, ну, пачакай. Норвегія, напрыклад, калі я не памыляюся, Норвегія, на чым баку Норвегія была падчас другой сусветнай? Яе захапілі просто, там яна ні на чым баку не была.
Наколькі я разумею, там было даволі моцны пранацысцкі рух. Так, і ну, таксама гісторыкі, якія глядзяць, папраўце нас, бо хутчэй за ўсё мы робім даволі шмат гістарычных памылак зараз. Ось. Ну, рух там можа, ну, не ведаю, наколькі моцны, ну, дакладна, у кожнай краіне быў падобны там нацысцкі ці фашысцкія рухі, но Нарвегія, она, ну, не ваявала, яе просто хутка вельмі захапілі і ўсё. Таму, ну, не можна сказаць. Яе ж не лічаць саюзнікам нацыстаў, ну, Германія ж не лічаць. Не, ну, наколькі я разумею, яна у вайне надта не ўдзельнічала. Але калі казаць пра строй, які ў іх там быў, то ён быў, ну, далёкі ад дэмакратычнага. Ну, это як у Вішыскай Францыі. Ну, іх захапілі, таксама там, ну, не было дэмакратыі. Ну, можа і так. Слаба ведаю пра тое, як іх захаплівалі. Окей. Да, ладно, мы не супергісторыкі, штосьці памятаем, не будзем з этого вынікаў рабіць і парасказваць лёс Расіі таксама не будзем. Да, просто трэба зараз всім краінам, просто людзям падтрымліваць Украіну, таму што яна робіць лепш Еўропе, я так думаю. Яна зараз дала час пераўзброіцца Польшы. Як мы памятаем, да пачатку вайны ў Польшы быў план, што калі Рашка наступае на Польшу, то палякі адходзяць проста за Віслу і там абараняюцца. Потым палякі паглядзелі, што адбываецца на тэрыторыях, якія захоплівае Расія, і зразумелі, што не, наверное, нам ні метра зямлі не трэба польскай аддаваць, давайте мяняць сваю стратэгію. Зараз так, сколькі там уже 4% ВВП аддаюць на збройныя сілы Польшы. Ну, это вельмі шмат, нават у краінах НАТО. Ну да, і тут была якраз навіна, што зрабілі статыстыку, што 95% вайсковапалонных украінцаў, якіх захапіла Расія, падверглись пыткам. Тобто, ну, будь-якая вайна, дзе удзельнічае Расія супраць Польшы, это будзе тое самае. Тобто, там ты попадаеш у палон, і все, у цябе пыткі, цябе не кормяць, і хутчэй за ўсё, ну, і вялікі шанс просто памерці, гэта адбываецца ў палоне. У процілежны бок, тобто вось калі паглядзець, як украінцы трымаюць палонных расейцаў, которых таксама вельмі шмат, да іх прыязджае ААН, яны глядзяць, чтоб іх тут кармілі, чтоб ім давалі там чымсьці займацца, каб ну, яны выглядаюць упітанымі пасля палону. Так што тут зноwu ж бачна, дзе тут бок добра, дзе просто бок зла на такому плане. Ну так. Так, блин, я не хочу больше про Россию распавядаць. Так, давай. Але апошняе, расейцы адрэзалі галаву і канцавіну украінскаму ваяру. Да, я бачу відос. Знову, это уже не пыткі, это уже я нават не ведаю, як назваць. Просто яны уже даволі часто такое робяць. Отрубаюць там, все пачалось, што яны там палавыя органы адрэзалі вайсковаму яшчэ ў 22-м годзе. І так да часа часу до нас даходзяць відосы, як яны гэта робяць. Як головы на капоты машын прычапляюць. Ну, такое. Так, жорстка. Да, і яшчэ, калі казаць пра вайну, тут мусіла пачацца ў панядзелак вайна Ірана, Хезболлы і супраць Ізраілю. Але штосьці там і ЗША дыпламатычна пачалі размаўляць. Ну, там прадгісторыя ў тому, што Ізраіль знішчыў аднаго з камандыраў Хезболлы, які быў на тэрыторыі Ірану. І Іран пачаў казаць, што мы вступаем у вайну, але потым штось там перамовы туда-сюда, і яны вырашылі, што нібы і не бачылі, што гэта Ізраіль, ракеты, там, можа быць, гэта проста бомба, ніхто не пастраждаў, таму ладно. Ну, выглядае, што Іран у вайне не будзе удзельнічаць пакуль што, хаця перамовы там дакладна ідуць, Хезбаллах можа будзе, хутчэй будзе. І ўсё гэта добра, зноwu ж, для нас, таму што ЗША можа зосередзіцца на дапамозе Украіны, а калі у Ізраілі не будзе паўнамаштабнай вайны, то ім не так уж і шмат трэба будзе рэсурсаў перадаваць за штатаў. Таму што пакуль ўсё ідзе на нашу корысць, мне здаецца. Ну, паглядзім. Акрамя выбараў США. Так. Ну, пра выбары ў США сёння ўжо надта не будзем, я думаю. Нічога не змянілася асабліва, толькі ж там Харрыс штосьці вельмі пракамуністычнае штосьці ляпнула. Нам ужо просто за каўнер напхалі трохі. Што там? З табой. Ну, пра апошні выпуск шмат хто пісаў там і ў Твіттере, і на Ютубе, што
ну, Харрис, яна там камуністка, што ну, все будзе сліваць всю катку. Ну, я казаў так, што нават сярод дэмакратаў яна больш у левым лагеры. Это цалкам магчыма. Ну, але, блин, вось тыя, хто там крытыкуюць Харрис за гэтым бокам, вы думаеце, Трамп такі ліберал? Ну, абсолютно не. Это выбор, ну, Саус Парк вельмі добра это ў свой час падказаў, это сэндвіч з дерьмом і гіганская клізма. Так, это вось такія вось выбары ў Штатах, і там Харрис была выказалася зараз наконт кантролю кошту рэнты. Так. І вось глядзі, у эканамічнай навукі ўвогуле ж даволі мала рэчаў, наконт якіх ёсць кансэнсус. Так? Але кансэнсус ёсць больш-менш наконт двух рэчаў, прынамсі. Першае, это тое, што кантроль коштаў это дрэнна, і это тое, што прапановвае Харрис. А другое, што пратэкцыянізм это дрэнна. А это тое, што прапановвае Трамп. Ну так. Так што... Так што так. Ну, мяне што цешыць, што сістэма палітычная ў Штатах, яна проста не дасць там суперрадыкальным прэзідэнтам, калі яны суперрадыкальнымі, штосьці там значна змяніць. Сістэма не дасць проста Харрис зрабіць з Штатаў. Неправда, неправда. Сістэма ў свой час дала Рузвельту вельмі шмат магчымасцяў, даволі жорсткія законы паўводзіць у Штатах. На шчасце, шмат якія з іх зараз не дзейнічаюць. Так, але і тое, што там у іх ёсць тыя механізмы абароны, нібыта там это канстытуцыйны суд і так далей. Вось калі Рузвельт рабіў свой новы лад, так, то там, ну, увогуле ў Канстытуцыі США ёсць адзін з пунктаў, які там канкрэтна рэгулюе, што можа рабіць федэральная дзяржава. Так, федэральны ўрад. А ўсё астатняе федэральны ўрад рабіць не можа. І калісьці гэта не было як бы нейкім забеспячэннем, але гэта змянілася падчас новага курсу Рузвельта, і там была такая справа, напрыклад, сярод гэтых паўнамоцтваў там было рэгуляваць гандаль паміж штатамі, сярод паўнамоцтваў, якія Канстытуцыя дазваляе. І там была такая сітуацыя, што там абмяжоўвалі, калі не памыляюся, тэрыторыю, на якой плошчу, на якой ты можаш там штосьці там засеваць ці што-небудзь такое. І адзін там чувак возмуціўся і падаў у суд наконт таго, што ён там штосьці там сеяў, штосьці там расціў не на продаж, а проста для свайго ската. Так? І такім чынам падпадаў пад абмежаванне гэтае. І ён казаў, это не канстытуцыйна, бо дзяржава, ну, нема паўнамоцтва вось так усё это абмежаваць. І Канстытуцыйны суд вырашыў тады, што это ўсё згодна з Канстытуцыяй, таму што тое, што ён расціць для ўласнага ската, это ўсё роўна, калі б ён это не расціў, ён бы закупаў это дзе-небудзь, калі б ён это дзе-небудзь закупаў, это паўплывала б на гандаль там паміж штатамі, на кошты і так далей. І калі б гэта паўплывала, это значыць, што федэральная дзяржава мае права так рабіць, таму што вось федэральная дзяржава мае права рэгуляваць гандаль паміж штатамі. То бок чуваку ввелі абмежаванне наконт таго, што ён на сваёй тэрыторыі расціць для сваіх жывёл, кажучы, што это права федэральнага ўраду кантраляваць гандаль паміж штатамі. Это абсалютна абсурд. Для ўсіх відавочна, што это абсурд. Але вось такія прэцэдэнты масава пачалі з'яўляцца падчас Рузвельта, і таму няма нічога дзіўнага зараз, што федэральны ўрад абсалютна на яму начхаць на Канстытуцыю, і паўнамоцтвы федэральнага ўрада ўжо даўно перараслі тое, што ў Канстытуцыі напісана. Это адна з вялікіх крытык увогуле ідэі абмежаванай дзяржавы, маленькай дзяржавы, якая абмяжоўваецца Канстытуцыяй, таму што Канстытуцыя США спецыяльна была зроблена, каб абмяжоўваць правы дзяржавы, і ў выніку яна ні халеры не абмяжоўвае. Ну, адносна. Все ж таки за 300 гадоў Штаты не сталі там нейкай тоталітарнай краінай. Все ж таки, ну, ясна, што дзяржава все расце і расце, уплывае там все больш і больш на жыцця людзей, але гэтыя працэсы ў Штатах, яны больш павольныя, мне здаецца, чым там у Еўропе, напрыклад, чым тым больш у нашых краінах
типу Беларусі. Не, ну, конечно, я б не стаў чакаць, што Штаты стануць там як такой краінай кшталту Расіі. Ось, але тым не менш, з іншага боку, прэзідэнты там могуць нарабіць вельмі шмат дрэннага. Тобто не раеш зараз пераязджаць у Штаты. Ўсё роўна, это ўсё роўна застаецца адна з самых свабодных краін свету. Я б пераехаў у Штаты. Ну. Але хто стане прэзідэнтам, это важна, і што ён зробіць там, это важна. Іншая справа, што і той не зробіць нічога добра. Ну, я так само верагодна. Таму я і заўсёды кажу, што я за жоднага прэзідэнта Штатаў пакуль не буду біцца на нажах, што вось ён прыйдзе і вырашыць усе праблемы. Штосьці вырашыць, штосьці зламаюць, як заўсёды. Праз 5 гадоў знову выбары, знову будзем спрачацца, хто там левак ці кансерватар, за каго галасаваць. Так, да, і тут, калі ўжо казаць пра захадны свет, у нас тут ёсць навіны з Англіі. Англія, там пратэсты жорсткія, так? Там, і я шукаў інфу пра гэтыя пратэсты, я просто пабачыў пачатак, як это пачыналось, потым наступ гэты пачаўся, я штосьці адключыўся ад іншых навінаў, і я паглядзеў, ніфіга не зразумеў насправдзе, таму што там спачатку шла інфа, што мусульманін, мігрант зарэзаў 3 дзяўчыны, потым пачаліся гэтыя пратэсты, паліцыя кажа, што гэта не зовсім мігрант, это мігрант у другім пакаленні, і ён не мусульманін насправдзе, а хрысціянін, тому што ён... Так, там чорны хрысціянін. Да. Але нібы ўжо працэс было не спыніць, все пачались пратэсты, пачались контрпратэсты, пачались бойкі, пачалі ламаць крамы тых же самых мігрантаў, хаця здавалось бы, крамы мігрантаў гэта крамы тых людзей, які ўжо ўпісались у ваше суспільства і не патрабуюць ні грошай, нічога, працуюць і лепш робяць. Насамрэч тут ёсць некалькі цікавых рэчаў. Фактычна гэта людзям проста трэба быў триггер, каб пайсці так актыўна пратэставаць супраць мігрантаў. Але я тут паглядзеў трохі на статыстыку. І я паглядзеў, ёсць некалькі цікавых рэчаў. Але адразу абумоўлюся, што гэта датычыцца выключна Англіі. То бок праблемы міграцыі Англіі это не тое ж самае, што праблемы міграцыі там Францыі, ці Германіі, ці Швецыі, у кожнай краіне это ўсё па-свойму. Хаця і здаецца, што яно па-рознаму. Дык вось, першае, што мяне здзівіла, што ўзровень злачыннасці ў Англіі ўвогуле падае. Ён не расце, ён падае, прычым падае з 90-х. Пік быў у 90-х, і дадзеныя з Crime Survey for England and Wales. Так, это дадзеныя як атрымліваюцца, што апытваюць агромную колькасць народу наконт злачынстваў, з якімі яны сутыкаліся апошнім часам. Так? І гэты паказчык адназначна падае, пачынаючы з 90-х. То бок тое, што там Англія становіцца менш небяспечнай, дакладней, больш небяспечнай, это статыстыка апровергаецца. Ёсць анекдотычныя нейкія досведы асобных людзей, якія там гавораць, што вось яны там з гэтым сутыкнулі ці з гэтым, але зноў жа анекдотычныя досведы яны заўсёды ёсць і заўсёды там з рознымі людзьмі. Далей, наконт мігрантаў ёсць яшчэ гэта міністэрства ангельскае робіць яшчэ Statistics of Ethnicity and the Criminal Justice System. Дык вось, большую частку злачынцаў робяць белыя англічане. Большую частку злачынцаў, якія адбываюцца ў Англіі, это белыя англічане. Хаця, канешне, так, там ёсць надрэпрэзентацыя мігрантаў. То бок адсоткава мігранты робяць больш злачынстваў, чым адсоткава белыя. Адносна колькасці мігрантаў і колькасці белых. Так. Але тым не менш, усё роўна асноўная праблема са злачыннасцю, хутчэй за ўсё злачынства супраць цябе зробіць белы, чым чорны. Так? Хутчэй за ўсё это будзе там які-небудзь карэнны англічанін, чым той, хто недаўна прыехаў. Так? І таксама адзін з вельмі цікавы факт, які мы з табой таксама часу абмяркоўвалі наконт сацыялкі.
што можна там гэтых мігрантаў абвінавачваць, што яны на сацыялцы сядзяць. Дык вось, оксфордская статыстыка, што мігрантаў сярод мужчын працуе 82%. Англічан сярод мужчын працуе 78%. Сярод жанчын ўсё ж такі мясцовых працуе больш, таму што жанчын-мігрантаў працуе 71%, жанчын мясцовых 73%. Але я думаю, адназначна можна сказаць, што асноўная праблема з ангельскай злачыннасцю гэта бедныя беспрацоўныя белыя. Вось, і менавіта бедныя беспрацоўныя белыя гэта тыя людзі, якія сёння пратэстуюць. Так ёсць. Ну, тут ёсць такая карэляцыя. Да ўвогуле, ну, Англія не выглядае як краіна, можа, паправце мне, хто жыве ў Англіі, у якой са злачынствам прям все вельмі дрэнна. Таму... Ну, это просто, мне падаецца, што тут ёсць такі псіхалагічны эфект. Што ты чуеш пра нейкае злачынства, і калі ты чуеш, што злачынства зрабіў там, не ведаю, мясцовы, то ніхто не будзе ў цябе пісаць у газетах англічанін там кагосьці зарэзаў. Так? Просто мужчына там кагосьці зарэзаў. Хутчэй за ўсё пол напішуць. Імя, прозвішча напішуць, магчыма. Але калі это імігрант, то заўсёды напішуць, што это імігрант. Што это імігрант. І таму, па-першае, у цябе з'яўляецца гэта карцінка, што вось там імігрант штосьці, там імігрант штосьці, а потым ты бачыш, што гэтых імігрантаў увогуле шмат. І ты ўжо кожны раз іх думаеш, вось гэты вось чорны тут прыехаў, ён, напэўна, зараз там, ну, можа, не ён, але ягоны брат, так, ці хто-небудзь там зараз пойдзе каго-небудзь там рэзаць. А потым бачыш мітынг супраць мігрантаў, і такой, блин, ну, я таксама схожу, і все там побач пачынаюць крушыць крамы, і ты такой, ну, можа, так і трэба, і разам з імі крушыш. Но, і это, ну, да. Конечно, ёсць это надрэпрэзентацыя мігрантаў сярод злачынцаў, так, это праўда, ну, але чаму это так адбываецца, мы з табой не раз абмяркоўвалі. Таму што, ну, глядзі, сярод мігрантаў працуе больш, чым сярод белых, так? Але тыя, хто не працуюць сярод белых, могуць сабе дазволіць у цэлым не працаваць. Яны хутчэй за ўсё альбо на сацыялцы, альбо на грошах бацькоў, альбо яшчэ на што-небудзь. А мігранты, якія не могуць знайсці сабе працу, ну, іх надта выбару няма, так? Яны альбо, ну, я думаю, што вялікая колькасць з іх проста працуе неафіцыйна, але калі такую працу цяжка знайсці, я не ведаю, наколькі цяжка знайсці ў Англіі працу неафіцыйна, я ведаю, што ў Польшы проста. Ось, але калі яны, напрыклад, не могуць сабе знайсці такую працу, то, канешне, яны ідуць, і у іх нашмат больш прычын займацца злачыннай дзейнасцю, чым у белых, проста за штучных абмежаванняў дзяржавы, якая ім не так шмат усяго дае. Ну, канешне, той факт, што яны не ведаюць мовы і ўсё такое, таксама можа ствараць тут перашкоды. І таму найлепшым выхадам, каб змагацца з гэтым фактарам, это калі б мясцовыя дапамагалі гэтым людзям адаптавацца. Так. Ці бралі на працу там. Да, нават за меншыя грошы. Ну, я вывучыў украінскую мову і нармальна працую в цалкам украінскамоўнай кампаніі і адаптаваўся. Так, хаця вось сам мігрант, па суці. Просто не чорны, таму, можа, да мяне лепш ставіцца, не ведаю. Хаця палякі ставяцца так жа, тут ведаеш, ну, мінулы раз трохі размаўлялі, але па сутнасці яны чуюць. І ты абсалютна таго ж колеру скуры, у цябе вельмі падобная культура, так, ты таксама там славянін і ўсё такое, просто размаўляеш з акцэнтам, і ўжо у некаторых слоёў грамадства стаўленне горша. Так. Ну, але тых слоі грамадства звычайна мала адукаваныя, звычайна даволі бедныя, і так далее. Карацей, беднасць — это вельмі вялікая праблема. Беднасць — это праблема. І праблема беднасці не вырашаецца сацыялкай. Это дакладна. Бедныя, якія сядзяць на сацыялцы, не робяцца нейкімі там у гэтым плане лепшымі. Так. Трэба, каб людзі багацелі. Адзіны спосаб, каб людзі багацелі, это рыначак. Адзіны спосаб. Ну, окей, ёсць яшчэ злачынства. Альбо злачынства, альбо рыначак. Ну, тады не людзі багацеюць, а некаторая колькасць людзей будзе багацець. Ну, так. Так, у нас яшчэ ў адной краіне былі пратэсты, это Бангладеш.
Мы ўжо распавядалі пра іх, што там даволі шмат людзей загінула на іх, таму што супраць пратэстоўцаў выводзілі і паліцыю, і вайсковых, але па выніку прэм'ер-міністр гэтай краіны шэйх Хасіны, калі я правильно кажу, ён ушоў у адстаўку і, здаецца, уцёк з краіны ў Індыю. Можна сказаць, што пратэст ці рэвалюцыя перамаглі. Будзем глядзець далей, як будзе Бангладеш трансфармавацца. Там, калі вы не памятаеце, то яны пачалі пратэставаць супраць квоту сярод чыноўнікаў, што тыя, хто удзельнічалі там у папярэдняй рэвалюцыі ці там змаганне за айчыну, то яны мусяць, для іх ёсць месцы сярод чыноўнікаў. Там яшчэ было шмат прычынаў, але па выніку, здаецца, народ перамог. Паглядзім, як краіна будзе змяняцца. Мне здаецца, гэта ўсё. Так, тут вялікая праблема яшчэ ў тым, што іх там побач Індыя, у іх там побач Кітай, і якія там маюць таксама свае інтарэсы. Наколькі я разумею, у Бангладэшы няма ніякай нармальна сфармаваўшыся ліберальнага руху, чаго-небудзь такога. У той жа час ёсць нейкія ісламісцкія арганізацыі. А Індыя зараз трохі так можа ўспрымаць Бангладеш як адну з краінаў, дзе гэтыя ісламісцкія арганізацыі растуць, а Індыя зараз з ісламам ледь не ваюе. І гэта небяспека. Таксама. Вялікае пытанне, што будзе зараз у Бангладэшы, ці будзе там нейкая стабільнасць, і тым больш, ці будзе там хаця б нейкая лібералізацыя. Так, іх там вельмі шмат на вельмі, такой не супервялікай тэрыторыі, насправді. Іх там 130 мільёнаў, здаецца. Параўноўваюць проста даволі часта за Расіяй, што ў них насельніцтва плюс-мінус тое ж самае. Так, і выбары у нас яшчэ ў Венесуэле. Так, у Венесуэле выбары, якія сфальсіфікаваныя з перамогай Мадуры там і так далей. Усё вельмі класічна. І ідуць пратэсты, там каля 2000 затрыманых. Так, і людзей там хапаюць таксама, і хапаюць у тым ліку лібертарыянцаў венесуэльскіх. Там ёсць у іх ёсць такая арганізацыя міжнародная жаночая, такі лібертарыянскіх феміністак, Ladies of Liberty Alliance, Лола. І там прадстаўніца этой Лолы, Марія Оропеза, яе таксама ўзялі і затрымалі. І гэта, конечно, вельмі сумна. І мы спадзяемся, што ўсё з яе і з іншымі пратэстоўцамі будзе окей, і што венесуэльцы перамогуць у гэтых пратэстах. Але што цікава, што вось гэта... Я пра эту Марію Оропезу пачуў, таму што я трохі там чытаю там іншых там лібертарыянцаў і так далей з розных краін. Але пра яе напісалі таксама і некаторыя польскія выданні. Конечно, не галоўнай навіной, ні чымсьці такім, але дзесьці там можна было гэтыя навіны знайсці. І вось мы з табой часта абмяркоўваем, што ўжыванне тэрміну ультраправыя. Так? Што часта пра лібертарыянцаў кажуць ультраправымі, часта ультраправымі называюць такіх кансерватыўных сацыялістаў. Так? І я ні разу не бачу, каб адносна яе ўжылі тэрмін ультраправы. То бок кажуць, што вось там яна была прадстаўніцай там Ladies of Liberty Alliance, арганізацыя, якая прамуе на ўсім свеце ліберальныя і лібертарыянскія каштоўнасці. І ні слова пра ультраправасць. Это прикольна. І ведаеш, і я так падумаў, а можа быць, сапраўды ультраправымі зараз называюць па сутнасці ўсіх, хто хаця б трохі мае ў сябе кансерватызму. Таму што Лола — это арганізацыя лібертарыянская, але яна адна з тых лібертарыянскіх арганізацый, якія не заігрываюць кансерватызмам зусім. Так, яны, это лібертарыянскія феміністкі. Шмат у чым. Хаця некаторыя з іх прадстаўніц больш кансерватыўныя, некаторыя менш, але ў цэлым кансерватыўную эту арганізацыю ніяк не назавеш, і вось на іх ужо не вешаюць гэты ярлык ультраправых.
На Мілея чаму вешаюць ярлык ультраправых, таму што Мілей з кансерватывізмам якраз заігрывае. Ён у першую чаргу лібертарыянец, але тым не менш. Калі яго паставіць на кансерватыўна-прагрэсіўнай асі, то ён будзе хутчэй бліжэй да кансерватызму. І можа быць зараз проста ўсіх, хто хоць трохі кансерватар, называюць ультраправымі. Так, я думаю, ну так і ёсць. Цікава, ці называюць ультраправымі, Зяноўна Пазняка. Ну, я не бачу, хто шмат піша пра Зяноўна Пазняка, пра яго піша звычайна там, не веда, наша Ніва, там нашы ЗМІ. Ну, наша Ніва Мілея вельмі нават можа ультраправым назваць. Мілея, а Зяноўна Пазняка, ну, не будзе на яго ультраправым называць. Ну, давай, ну, Зянон правый, но ён не ліберал далёка. Не, конечно. Ну, Зянон Пазняк. Ну, я правы, кансерватар. Не ведаю, все права-левым, я уже пытаў людзей, типа, што кожны раз, калі хтосьці кажа правы-левы, я кожны раз пытаю, што вы разумееце пад словам правы, што вы разумееце пад левым, і ў всех просто какие-то розныя разуменні гэтага ўсяго. Это правда. І тут, ну, как бы цяжка пра гэта казаць. Ну, найбольш, мне здаецца, адэкватная ось, это ось індывідуалізм, калектывізм. Так? Так, Хаця зноў туды кансерватары, куды іх піхаць? Ну, чым больш ты кансерватыўны, тым больш ты калектывістычны, па сутнасці. Калектывістычны? Ну, мне падаецца, што кансерватызм асабісты, кансерватызм індывідуалістычны, ён ніяк не праяўляецца палітычна. Калі кансерватызм хоць трохі праяўляецца ў цябе ў палітычных поглядах, чым больш кансерватызм праяўляецца ў тваіх палітычных поглядах, тым больш ты калектывіст. Так. Ёсць так? Таму што ты можаш там, не ведаю, вось я, напрыклад, палітычна абсалютна не кансерватар, прынамсі мне так падаецца. Калі хтось з нас слухачоў па маіх выказваннях думае, што я кансерватар, дайце ведаць, мне цікава. Вось, але я б сябе кансерватарам зусім не назваў. З іншага боку, у мяне традыцыйная сям'я. Так, у мяне жонка, дзіцё. Так, конечно, не такая традыцыйная, каб гэтых дзяцей было 5. Ось, але тым не менш. І я лічу, што это класна, што ў мяне сям'я такого тыпу, я лічу, што это добрая ячэйка грамадства. І ў гэтым плане мяне трохі можна назваць як бы ў асабістых поглядах кансерватарам. Хаця, з іншага боку, таксама не, таму што я нічога не маю супраць, напрыклад, аднаполых шлюбаў. Так? А асабліва, на мой погляд, самае крутое — это аднаполыя шлюбы, якія адаптуюць дзяцей, якія маюць дзяцей. Мне здаецца, это вельмі круто. Это трэба, каб это было як мага больш. Таму што дзіця, якое расце ў аднаполай сям'і, это нашмат круцей, чым дзіця, якое расце ў дзетдоме. Згоден. Аднаполыя пары, жанатыя ці не жанатыя, яны не забіраюць дзяцей з іншых сем'яў. Так? Калі яны адаптуюць дзяцей, ад якіх бацькі адмовіліся, альбо у якіх бацькі памерлі, карацей, у которых няма на дадзены момант апекуноў бацькоў. Вот. Так што это вось вельмі круто. І можна паглядзець, там ёсць, напрыклад, у Польшы это заўважна, таму што польскія лібертарыянцы шмат у чым кансерватыўныя, але там ёсць тыя, которые даюць свайму кансерватызму вылезці ў палітычную сферу, і тыя, которые не даюць. Так. То бок могуць быць там гэтыя палякі, которые там каля лібертарыянскія, але пры гэтым схіляюцца больш да канфедэрацыі, а канфедэрацыя — это ўжо вельмі калектывістычная партыя. Менавіта з-за свайго кансерватызму. Так? А ёсць тыя, якія стаяць на абсалютна індывідуалістычных пазіцыях, якія крытыкуюць канфедэрацыю, крытыкуюць і ў тым ліку за кансерватызм канфедэрацыі, але пры гэтым у асабістым жыцці яны вельмі кансерватыўныя. Яны могуць там быць, ну, нашмат больш кансерватыўныя, чым я, напрыклад. Так. Згоден. У меня плюс-мінус пазіцыя, як у цябе, толькі дзяцей пакуль няма. Таму што тут цяжка ў ўсходняй Европе гэта ўсё рабіць зараз. Так, я згоден. Мне здаецца, гэта вялікая паразка лібертарыянства, што вельмі шмат лібертарыянцаў перайшлі на кансерватыўныя пазіцыі і пачынаюць за них моцна тапіць, хаця по дэфолту лібертарыянству не так важна за гей у цябе пара, ці ты там у цябе звычайная сям'я, таму што мы ўсё ж такі ніколі не топім за тое, чтоб хтосьці іншы вырашаў, як тебе лепш жыць. Мы ж, ну, навпакі, мы заўсёды за індывідуалізм, што ў кожнага чалавека ёсць свой выбар асабісты. І гэта дзіўна, што як шмат лібертарыянцаў зараз топяць там
не ведаю, ну, за розную фігню, за яку тапіць увогуле не патрэбна. Ну так, ну ведаеш, это мне здаецца, это яшчэ калектывісцкія прывычкі людзей, которые ўваходзяць на лібертарыянства, так? Ну, то бок лібертарыянства даволі своеасаблівае, калі гаворка ідзе пра прыняцце людзей з іншымі поглядамі. Тому што лібертарыянства прымае людзей з абсалютна любымі поглядамі. Лібертарыянская пазіцыя па свабодзе слова — это тое, што, ну, па сутнасці тое, ці з'яўляешся ты прыхільнікам свабоды слова, вызначаецца тым, ці з'яўляешся ты прыхільнікам свабоды слова для людзей, чые погляды ты не выносіш. Так? Таму што калі ты з'яўляешся прыхільнікам свабоды слова толькі для тых людзей, чые погляды ты лічыш больш-менш прымальнымі, ну тады ўсе з'яўляюцца прыхільнікамі свабоды слова. І камуністы з'яўляюцца, і Пуцін з'яўляецца прыхільнікам свабоды слова. Бо ён супраць свабоды слова толькі для тых поглядаў, якія для яго непрымальныя. Так? І калі ты, напрыклад, і таму лібертарыянцы, напрыклад, за свабоду слова для нацыстаў. Вось я на школе лідарства, это беларускае нацыства свабоды, я іх спытаўся, падыміце рукі, хто з вас лічыць, што чалавек павінен мець права афіцыйна свабодна выказваць думку, што Гітлер меў рацыю і не памыляўся ні ў чым, што нельга абмяжоўваць ягоную свабоду выказвацца вось такім чынам. Ну, даволі шмат хто падняў руку, але там быў адзін хлопец, які даволі далёкі ад лібертарыянства, і ён адразу, ну, ён на гэта адрэагаваў, як быццам мы падтрымліваем такія погляды. Так? У яго вось няма ўзета, у калектывістаў няма ўзета вось адрознення. Так, што, ну, вось та фраза, якую прыпісваюць Вальтэру, хаця не Вальтэра я казаў, вось, што я магу быць абсалютна з табой не згодзен, але я гатовы памерці за твоё права выказваць эту думку. Конечно, я не гатовы памерці за права іншага чалавека выказваць, што Гітлер меў рацыю, але ідэя сама па сабе зразумела. І гэта ідэя вельмі лібертарыянская. Але для людзей яна вельмі далёкая. І вось, насамрэч не такая далёкая, як здавалася, тому што людзі не пачынаюць рэзаць адзін аднаго пры застоллі, калі ў іх ёсць палітычныя спрэчкі. Так? Але ў цэлым людзі могуць пагадзіцца за тое, што некаторых людзей там трэба за іхныя погляды сажаць. Але это калі яны іх асабіста не ведаюць, звычайна. Вось. І вось такі чалавек, які выхаваны вось у такой вось ідэі, што людзей трэба сажаць за погляды. Ён прыходзіць у лібертарыянства, ён як бы прызнае гэта ўсё. Яму это ўсё падабаецца. І вось ёсць, напрыклад, такая частка лібертарыянства з гэтым звязаная, это прыватная дыскрымінацыя, так? Это права адмовіць паслугу. Так? І радыкальны прыклад гэта тое, што калі ты там маеш кавярню, і да цябе прыходзіць, напрыклад, чорны. І ты маеш права яму адмовіць у гэтай паслугі і праявіць сябе па-расісцку. Так? І я асабіста лічу, што это вельмі дрэнна, калі хтосьці так зробіць, это жахліва, але тым не менш права такое ён мае. Але у людзей ўжо ёсць узета вось настройка, што калі штосьці можна, як бы у падсвядомасці трохі дзяржава нам это навязала, што калі штосьці можна, значыць это не дрэнна. Так? І вось лібертарыянцы, якія часта прыводзяць гэты вось прыклад з гэтым вось чалавекам, які адмаўляе, там, не ведаю, там была гісторыя, там, як хтосьці там адмовіўся рабіць торт для гей-пары, ну, там, не так даўно. Ну, даўнавата ўжо, але там год, можа, некалькі гадоў таму. Так, вось. І это... І як бы мы, як лібертарыянцы, мы кажам, што ён меў права адмовіць эту паслузе, але это не значыць, што мы лічым, што ён добра зрабіў. Так? А вось некаторыя людзі пачынаюць, як пачынаюць спрачацца з сацыялістамі рознымі на эту тэму і так далей, пачынаюць быць адвакатам этого чалавека. Не тое, што ён меў права, а тое, што это окей. Это окей, што ён так зрабіў. Ёсць розніца паміж тое, на што ты маеш права і што окей. Так, я вельмі такога шмат бачу, асабліва сярод расійскіх лібертарыянцаў, якія там спрачаюцца наконт ўзросту згоды. Я думаю, ну, што просто скажыце, мне не окей, там, или, ну, типа, ваше право так казаць, мое право вас не слухаць, а не пачынаць там, типа, вось в Японіі там можна з 10. Там, шосьці такое. Ну, навошта гэта... У Польшы з 15.
Ну, я не ведаю, з Японіі, там, ну, там трохи менш, 12, можа. Ну, это ну, пофиг, если вы, ну, живете там в Польше, нафига вам распавядаць там местным хрысціянам, там, католікам, што можна то і в Японіі па-іншаму. Ну, вы можете в морду атрымаць і, ну, не ведаю, па справе, не па справе. Узрост года — это яшчэ такая спрэчная тэма сама па сабе. Таму што тэма таго, калі чалавек становіцца дарослым, это тэма, наконт якой, ну, у лібертарыянцаў ёсць некалькі падыходаў, як можна на это адказаць, так, але кансэнсусу наконт этого няма. Але ёсць рэчы, наконт якіх ёсць кансэнсус. Это, напрыклад, што добраахвотныя ўзаемадзеянні павінны быць добраахвотнымі. Так, і калі ты не хочаш добраахвотна ўзаемадзейнічаць, ты можаш не ўзаемадзейнічаць. І калі ты можаш каму-небудзь там што-небудзь не прадаць, по любой причине, якую ты захочешь, потому что это уже не, ну, ты не павінен быць змушаны это прадаваць. Але калі твоя прычына там, напрыклад, што ты чалавек там не такого колеру скуры, ты маеш на это права, але это не окей. Это вельмі дрэнна, калі хтосьці вось робіць такім чынам. Дарэчы, гэта насамрэч дзейнічае, таму што вельмі часта, калі, напрыклад, чорныя хочуць сняць кватэру, так, і там хто-небудзь кажа, што не, я буду там здаваць усім там типа аднолькава, а потым апынаецца, што цябе там хтосьці з Афрыкі хоча зняць твою кватэру, якая там у цябе ў Беларусі, то ты яму ўжо скажаш не. Вось, я буду толькі беларусам здаваць. Ці што-небудзь такое. Палякі некаторыя не хочуць здаваць там это. Ну, напрыклад, мне не хацелі здаваць кватэру з-за таго, што я цудзаземец. Хаця насамрэч я не цудзаземец, бо ў мяне польскі пашпарт. Так? І вось, ну, але ему ўсё роўна, вось, што ты там адтуль вось там дзе-небудзь выйшаў. Гэта вось такі вось нацыяналізм, так? Махровы шавінізм. І такі вось шавінізм, так? Ён мае месца, і людзі маюць права на яго права, маюць на яго права, але гэта не норм. І вось гэта вось немагчымасць, складанасць адрознення, што окей, я на што мае права, гэта, на мой погляд, з'яўляецца прычынай таго, што шмат якія лібертарыянцы пачынаюць тапіць за кансерватызм. Ну так. Ну, тут я полностью згоден. Я думаю, гэта час ад часу ў нашых выпусках мы плюс-мінус вакол гэтага і размаўляем. Так, па Венесуэле пратэсты ідуць, там хтосьці там суседніх краінаў уже прапанаваў Мадура з'ехаць да іх бяспечна. Пагляджу, я вельмі перажываю з Венесуэлу, здаецца, у іх все атрымаецца, таму што яна вельмі нагадвае Беларусь. Это так. Таму, калі ў іх атрымаецца, то і ў нас калісьці таксама. Ну, толькі што ў іх няма Расіі пад бокам. Ну так. Так, у нас па тэмам, мне здаецца, ўсё. Ну, калі у цябе там штосьці. Яшчэ была тэма, што Украіна перакрыла транзіт нафты да Словаччыны і Пра нафту да нашай папярэдняй размовы ў сённяшнім выпуску. Вось, як ты казаў, што Расія не зможа стаць дэмакратычнай краінай за то, што ў іх ёсць нафта. У Венесуэле ёсць нафта. Так. І таму ім вельмі складана, таму, можа, яны не стануць пакуль. Ну, паглядзім. Да. Ну, да, ну, у Расіі яшчэ акрамя нафты яшчэ газ, яшчэ алмаз, золата, там іх все. Таму ім яшчэ складаней. Але паглядзім. Я больш за тое, каб Расія проста развалілася, они там далі, вот она разваліцца, і потым ужо, можа, там некалькі дэмакратычных краінаў будзе, а можа, некалькі недэмакратычных. Будем глядзець. Так, да, і Украіна перакрыла транзіт нафты да Венгрыі і Словаччыны. І ну, ось і ўсё. І там у іх былі праблемы, што іх недазагружаны гэтыя нафтапераробныя заводы. Яны щось жалеліся да еўразвязу, але ну как бы санкцыі. У вас было сколько там 2,5 гады, каб знайсці здесь у іншаму месцы нафту і гэта ўсё. Там уже і Хорватыя прапануе, што давайте дапаможам, будзем там вазіць ну, там, з іншых мест, але штось яны пакуль што не могуць дамовіцца. Ну, цікавы крок, дарэчы. Ну, пакуль што не бачна, ва што гэта выльецца. Вось. А так усё. Таму вось, хто даглядзеў да гэтага моманту, абавязкова падпішыцесь,
поставьте лайк і зрабіце, пакіньце каментар, потому что мы кожны раз вельмі рады, калі нашы відосы набіраюць трохі больш, чым апошні відос. Вось, калі у вас ёсць нейкія ідэі, як мы можам развіваць праект, таксама пішыце, мы пераглядаем. Калі вы хочаце з намі паспрачацца, таксама пішыце, таксама з вами абавязкова паспрачаемся ў каментарах. Вось. Все, до побачення. До сустрэчы. Пакуль.